Нагадаем, на працягу телемарафона паспытаць удачу мог кожны жадаючы. Каб трапіць у лік прэтэндэнтаў на галоўны прыз, трэба было правільна адказаць на адно з пытанняў, ці то дазваніўшыся ў прамы эфір, ці адшукаўшы ў пазначаных месцах па-за межамі студыі дыджэяў радыё Брэст. У выніку ў лататроне апынуліся 230 квіткоў з тэлефонамі і імёнамі прэтэндэнтаў. І толькі адзін пераможца. Вас беспокоит телерадиокомпания «Брест». Настасья, мы с удовольствием хотим сказать вам, что вы сегодня выиграли телевизор. О, это как мило. Я пытаюсь принять участие везде, поэтому, когда я увидела викторину по телевизору, я сразу же решила поучаствовать. Получилось так, что ко мне повернулась удача. Забирать прыз 12-гадовая Настасья з вёскі Малыя Зводы Брэсцкага района приехала з мамай Ірынай. Яна і патлумачыла. Такая, здавалася б, спакойная рэакцыя дачкі на выйгрыш на самой справе. Шок ад неверагоднасці удачы, якая ў гэтым годзе двойчы напаткала сям'ю. Некалькі месяцаў таму яны выйгралі аўтамабіль. Этот год действительно был такой плодотворный, так скажем. Очень нам удача повернулась ко мне, к ребенку. Мы безумно счастливы и рады. Будем верить и надеяться на лучшее. Будем стараться еще выигрывать. И, конечно же, Беларусь-4 опять будем уже смотреть почаще. Огромное спасибо. Зрабі свет лепшым, так гучала тэма сёлетняга святочнага телемарафона на Беларусь-4 Брэст. І пераможцы розыгрышу упэўнены. Добрыя справы абавязкова знойдуць водгук. Галоўнае рабіць іх бескарысліва і не чакаць узнагарод. Я считаю, что да, конечно же, можем делать лучше. Лучше, наверное, относиться друг к другу поласковее, не быть злым, всех благодарить.